Добрый день, шановное господарство. Вітаю вас со спорткомплекса «Мапит», где распочнется 15-й тур чемпионата Беларуси по футзале. И в этом первом матче Минск примет вагонабудаўнікоў з города Гомель, ці попросту команду ВРЗ. Для микрофона Андрей Ильеня. Ну, я так разумею, что зараз мы гимн Республики Беларусь послухаем, ну и далее уже будем непосредственно атрымліваць асалоду ад якаснага футзалу. Спадзяюся, што менавіта такім ён і будзе. Ну, у каманды ў чаканні пакуль гімна нашай краіны. Ёсць пэўная замінка, але спадзяюся, што ў хуткім часе ўжо мы з вами праслухаем. Ну, атрымліваецца, што сёння вось такім чынам распачнем. Давайте, напэўна, склады каманд я зараз для вас агучу, але, канешне ж, з арбітраў распачну. Константин Пшонны, рэферы ФІФА з Віцебска, сёння галоўны на паркеце. Вадзім Жыгалка з Барановичу і Віталь Жук з Мінска, яго памочнікі. Інспектор матча таксама прадстаўнік беларускай сталіцы Віталь Шаптуноў. Склад гаспадароў каманда Мінск: галоўны тренер Александр Чэрнік, галкіпер нумар 1 Андрей Чурылін, 7-й капітан Андрей Семенюк, 9-й Віталь Шадурка, 11-й Роман Беланожка, нумар 19 у Александра Альшэўскага. Ну і далей па нумарах: 2 галкіпер Александр Базылевич і Вячеслав Быкоўскі, 21 і 25, Павел Крат, 4, Александр Няхай, 10, Алексей Кашэўскі, нумар 17, 27 Игорь Ковалевич, 23 Егор Солтан і 87 Павел Руб Никович. ВРЗ галоўны тренер Антон Матвеенко, 16 нумар галкіпер Юрий Дзігцяренко, 7 Алексей Пинчук, 12 капитан Владислав Сялюк, 14 Дмитрий Лось, 21 Юрий Дубков, 4 Артем Золотухин, 8 Дмитрий Свириденко, 9 Евген Чарнейко, 10 Юрий Березовский, нумар 1 Сергей Давидович и 20 Владимир Страмилов, гэта галкіперы, 6 Филипп Круков и 11 Александр Мятлушка. Ну что ж, уже, в принципе, у нас все падрыхтавана да пачатку гэтай гульні. Адразу трэба сказаць, што у матчы першага круга, гэта быў другі тур, нагадваю, у Гомелі вагонабудаўнікі проста размазали гараджанаў з лікам 9-0. Так што сёння у падначальных Александра Чэрніка добрая нагода, каб узяць рэванш. Ну і мяч будуць з цэнтра пляцоўкі разгуливать зараз футболисты Минска, а докладно их капитан Андрей Семенюк. Ну что ж, первый свисток мы чуем зараз у матча, и у мяча теперь Александр Альшэўскі. Ось такі адразу закид по дыягонали, и імкнуўся зараз ось вывести Віталь Шадурка Андрея Семенюка на позицию для удара. Гэтага не атрымалася зрабіць. Паголены Андрей Александр, даруецца, Альшэўскі, так без расліннасці на твары яго, па шчырасці, крыху нават складана было ідэнтыфікаваць на пляцоўцы. Ну вось цяпер ужо дакладна я разумею, што не буду памыляцца. Александр Альшэўскі, ну і па пазіцыі, безумоўна, ён абаронца, так што гэта ўсё у дапамогу. Аднак, ну, сапраўды, барада, канешне, асаблівы каларыт надавала гэтаму вельмі вопытнаму футбалісту. У атацы гараджане, якраз таки Альшэўскі з мячом гуляе на Андрея Семенюка. Зноў Альшэўскі, прастрэл, і гэты прастрэл перарывае гулец нацыянальнай зборнай Беларусі Юрый Дубков. Аут для гараджан. Семенюк на Беланожку гуляе. Альшэўскі. По-ранейшаму у нас першыя квартэты на паркеце. Семенюк гуляе наперад, ну і мяч у рэшце рэшт даходзіць да галкіпера, таксама вельмі вопытнага Андрэя Чурыліна. Сёння ён з першых хвілін абараняе апошні рубеж Мінска. Дубкоў мяч атрымлівае тут на правым фланзе. Ну і першы фол мы фіксуем. Роман Беланожка ўсё ж таки не стрымаў Юрыя Дубкова. Першы фол у пасіў Мінска записывается. Дубков мяч разгуляў з Пінчуком. Селюк. И до лося мяч доходит. Удар по воротах.
зараз меў на мэце зрабіць. Ну, в прынцыпе, і зрабіў. Былы гулец Мінска Юрый Дыбко гэты удар аказаўся заблакіраваны. Ну і тое, да чаго мы ўжо даўно прызвычаіліся. Юрый Дегтяренко ідзе дапамагаць сваім палявым гульцам на чужую палову пляцоўкі. Дегтяренко, ну вось так, зараз разгуляць лішняга, імкнуцца футбалісты ВРЗ. Удар па варотах, Юрый Дубков наносіць, аднак вышэй за створ. Мяч пайшоў, ужо амаль 2 хвіліны каманды правялі на паркеце. Калі дакладным быць мне, то хвіліну і 52 секунды. Ну што ж, ужо першы удар мы з вами убачылі. У прынцыпе, якраз таки удалося гэта гасцям зрабіць, дзякуючы таму, што падключыўся да пазіцыйнага наступу украінскі галкіпер ВРЗ, які ўжо даўно ў Беларусі стаў сваім, Юрый Дегтяренко. Лось! Мяч даходзіць да Залатухіна, ён на паркеце з'яўляецца. Супраць Лася Беланожка, ну і Беланожка выдатным чынам гуляе ў адборы. Пінчук праз Дегтяренко, Дегтяренко наперад, а Залатухін зноў на Пінчука. Бачым мы, што да вернага імкнуцца разгуляць вагонабудаўнікі. Там злева аказаўся пад 9-м нумарам Яўген Чарнейка. Ці то прастрэл быў, ці то удар па варотах. У любым выпадку заблакіраваным ён аказаўся, і аут для гамельчан. Лось у адзін дотык зноў-такі на Чарнейку. Там вельмі шчыльна з сапернікамі гуляюць гараджане. Ну, у прынцыпе, канешне, яны сабе не могуць дазволіць таго, што адбылося ў Гомелі. Вось у пачатку чэмпіянату 2 удары запар мы пабачылі. З першым справіўся Андрей Чурылін. Ну, а ўжо ў другой спробе Артём Залатухін б'е вышэй варот, укідвае мяч Чурылін. Там гэтую верхавую дуэль выйграў Яўген Чарнейка. Ўсё ж такі трэба, да, паўтор вось зараз мінулага моманту з тым самым ударам ужо недакладным ад Артёма Залатухіна. Паўторным, недакладным. Так, напэўна, трэба сказаць. Чурылін. Ну, гамельчане больш актыўна, канешне, паводзяць сябе на паркеце вось у гэтыя першыя хвіліны гульні. Ну, супрацьстаянне, канешне, прынцыповае. Неаднаразова гэтыя каманды ў плэй-офф гулялі. Ну і калі мяне памяць не падводзіць, то аднойчы, калі гараджане сталі бронзавымі прызёрамі чэмпіянату, яны якраз такі ў гэтай серыі за 3-е месца перагулялі менавіта вагонабудаўнікоў. Магу, канешне, памыляцца, але мне так падаецца, што так аднойчы ў адным з сезонаў было. Ну і, канешне, параза 0-9 яна вельмі ўплывае на настрой падначальных Чэрніка ў сённяшняй гульні. Ну, в прынцыпе, зноў-такі трэба сказаць, што на настрой то ўплывае, аднак пакуль Юрыя Дегтяренко мы бачылі толькі ў гульні, будзем так казаць, нагамі, да? Галкіпер свае непасрэдныя абавязкі сёння яшчэ гомельскі не выконваў. Ідзе наперад каманда Антона Матвеенкі з мячом. Артём Залатухін тут справа. І прастрэл робіць. Чарнейка імкнуўся на яго адгукнуцца. Аднак там уважлівым быў абаронца. Наколькі я зразумеў, гэта Віталь Шадурка. Мяч выбіў. Удар па варотах. І ў стойку трапляе 8-й нумар ВРЗ. Контрвыпад гараджан. І крыху тут прамарудзіў, канешне, Алексей Кашэўскі. Да. Момант быў проста выдатны. Зараз паўтор. Вось мы паглядзім. Гэта хатняя зарыхтоўка. Гэта вось розыгрыш стандарта, што называецца. Ну і там ужо не мог дапамагчы сваёй камандзе Андрей Чурылін. Удар па варотах. І вось стойка цяпер ужо сказала сваё слова.
і, так бы мовіць, дапамагла Юрию Дегтяренку. Ну што ж, вось вам і адказ адразу ад мінскай каманды. Каталізатарам вось той самы удар ВРЗ у штангу стаў. Цяпер ужо актыўнасць мы бачым з боку гаспадароў. Ну, гэты удар, канешне, не ў залік пойдзе мінскай камандзе. Не атрымаўся ён у Ігора Кавалевіча, хаця у любым выпадку зараз аут для гаспадароў. Альшеўскі удар па варотах зноў. Пробивая Віталь Шадурка, трапляе у соперника Кавалевич. Кавалевич на Шадурку. Альшеўскі. Ну вось зараз замест Романа Беланожкі ў гэтай першай чацвёрцы Мінска 27 нумар. Гэта Ігор Кавалевич. 5 хвілін і 14 секунд ужо у нас пройдзена у першым тайме. Ну і, в прынцыпе, ёсць моманты, ужо дзве стойкі выратоўвалі, адпаведна, Чурыліна і Дегтяренку, і яшчэ адзін удар. Цяпер ужо так у адзін дотык мякка прабіваў Алексей Пінчук, аднак у створ не патрапіў. Альшеўскі закід наперад і головой зараз мяч чапляе капітан Мінска Андрей Семенюк, але не больш за тое. Дубкоў. Павел Крат зараз перашкодзіў гэтай перадачы, і вось якраз таки зараз пэўнай абструкцыі Павел Крат подвергнуўся ад свайго галоўнага трэнера Александра Михайловича Черніка. Ну, галоўны, напэўна, старт у яго трэнерскай кар'еры завершыўся не так даўно. Гэта фінальная частка чэмпіянату Еўропы, канешне ж. Ну, цяпер можна ўжо канкрэтна сканцэнтравацца на клубных справах. Тым больш, што яны не вельмі ў Мінска, як кажуць. І вось зараз момант. Вы паглядзіце, што робіць зараз Уладзіслаў Селюк. Ну, толькі трэба было мне сказаць пра нацыянальную каманду, як адзін з яе лідараў, ну, проста шыкоўны гол забівае. Вось роўна праз 6 хвілін пасля пачатку гульні. Яшчэ раз паўтор гэтага моманту, як ён Паўла Крата і Андрэя Чурыліна прайшоў. Ну, просто, ведаеце, кажуць на насавым платку, што называецца. Ну і, канешне, гэты гол адназначна ўвойдзе ў топ самых прыгожых, ну, як мінімум у гэтым самым 15-м туры. 1-0 вагонабудаўнікі павялі ў гэтым матчы. Да. Зараз, канешне, будзе вельмі цікава, якім чынам гаспадары будуць адказваць, як імкнуцца забіваць у адказ. Удар яшчэ адзін. Акрабатычны эцюд у выкананні 7-га нумара Алексея Пінчука. Ну, у створ ён не трапіў. Чурылін укідвае направа. Шадурка. Семенюк тут адкрываецца пад партнёра, аднак прэсінг мы бачым і не ведаў асабліва, што рабіць. Просто вельмі згуляў у гэтай сітуацыі 17-й нумар Алексей Кашэўскі. Рубніковіч Павел мяч уводзіць на Кашэўскага. І тут не паразумеліся хлопцы. Шадурка пайшоў наперад, а перадача пайшла не туда. Удар па варотах. Лік мог ужо і 0-2 толькі што стаць. 10-й нумар ВРЗ Юрый Беразоўскі быў у вельмі выгоднай пазіцыі, аднак мяч не пайшоў у далёкі ніжні вугал. Пасля яго удар Альшеўскі. Ось менавіта ад футбалістаў, якія шмат досведу маюць, шмат вопыту. Андрей Чурылін, Александр Альшеўскі будзе шмат залежыць у гэтым матчы. Я маю на ўвазе, канешне, шмат залежыць у сэнсе выніку для Мінска.
вельмі нестабільна, конечно, гараджане ў гэтым сезоне выступаюць, і як бы квінтэсэнцыяй гэтых няўдач толькі 9-е месца. Зараз ось у турнірнай табліцы 6-е займаюць вагонабудаўнікі. Ну і для іх таксама пэўным чынам перафарматаванне адбываецца ў гэтым сезоне, таму што Антон, даруйце, Мацвеенка, Анатолія Яноўскага замяніў на трэнерскай пазіцыі. Яшчэ адзін момант, Шурылін зараз выручае сваю каманду. Да, пакуль, ведаеце, на паркеце я, напэўна, не перабольшу, калі скажу, што толькі вагонабудаўнікі. Яшчэ адзін момант, усе вы іх можаце на паўторах бачыць. Я асабліва на іх проста увагу сваю не акцэнтую, таму што адразу ж новыя падзеі, трэба, конечно, іх фіксаваць. Адбываюцца вось на паркеце. Зараз прагучаў свісток рэферы, ну не ведаю, там, напэўна, все ж таки гульнявы быў момант і не будзе фол дадзены камандзе Мінск. Ну да, сапраўды, свісток прагучаў, спрэчны мяч таму, і аддае яго арбітр Віталю Шадурку. Атака Мінска зараз будзе. Мяч у цэнтры пляцоўкі. Семянюк на Шадурку гуляе ўрэшце. Не ведае, што рабіць 9-й нумар. Каціць назад мяч свайму капітану, і той ужо наперад на Александра Няхая. Няхай не чапляецца. Дзегцярэнка направа. Цяпер ужо ў прэсінгу мы бачым гараджан. Чарнейка, удар па воротах, і калі ласка, 9-я хвіліна, Еўген Чарнейка ўзяў у саюзніцы ён штангу і зрабіў лік ужо 2-0. Вось гэта да. Штосьці трэба зараз прадпрымаць Александру Чэрніку. Ну і паўтор гэтага гола зноў-такі давайце яшчэ раз атрымаем ад яго асалоду. Ну вось так, тут зноў-такі нічога не змог зрабіць з гэтым мячом Андрей Шурылін. Ну, в прынцыпе, да. Канешне, калі вось так дазваляць праходзіць, тут гульня рукой зафіксавана, але мяч проста у вагонабудаўнікоў застаўся. Удар па воротах міма наносіць зараз Алексей Кашэўскі. Калі так у абароне, канешне, дзейнічаць гаспадарам, то тут нема на што разлічваць. У нас што амаль экватар першай паловы, ну і ўжо 2-0. Мяч перахоплівае Александр Няхай. Яго зараз прытрымліваў Дубкоў. Нема тут парушэння правил, хаця, можа быць, не. Все ж таки не будзе і адкладзенага штрафу таксама. Ну, Дубкоў вельмі пісьменна ў гэтай сітуацыі згуляў. Так ён крыху прыцягнуў за цішотку Александра Няхая, але так, каб арбітры не зафіксавалі парушэнне правил. Канешне, ось ужо вопыт гэтага футбаліста, які і ў Францыі паспеў пагуляць, адчуваецца на паркеце. Якраз такі з мячом зараз Юрый Дубкоў. Прайсці праціўніка не атрымалася. І вось ён момант, Кавалевіч. Ну, гэта, канешне, не удар. Гэта сапраўды не удар, хаця атака з удзелам Кашэўскага і Кавалевіча развівалася вельмі патэнцыяльна па галявому. Ну, вось он момант, Селюк. Мы ўжо ад яго прыгажосць бачылі. Ну, у гэтым моманце ён не здолеў там накруціць 2-3 соперников, толькі вуглавы для команды ВРЗ. 9 хвілін 28 секунд згуляна ў першым тайме. І якраз такі Владислав мяч закидывае, удар по воротах. Дмитрий Лось пробивае у соперника. Асаблівыя, конечно, узаемаадносіны. Асабліва у медыапрасторы паміж Александром Чэрнікам і Дмітрием Ласём. І гэта таксама, ведаеце, такая падаплёка гульні. Я думаю, што заўсёды ўжо да заканчэння сваёй кар'еры Дмітрий Лось будзе імкнуцца даказаць Александру Чэрніку, што ён футбаліст самага высокага ўзроўню. Ну, я думаю, што вы разумееце, сябры, што маю на ўвазе. Ну што ж, другі фол Мінска, і каля мяча Юрый Дубкоў, левая нага, перадача на Лася, той б'е міма ворот. Ну, штосьці падобнае мы ўжо
бачылі у гэтым першым тайме. Зноў-такі тады удар па варотах, здаецца, Артём Залатухін зрабіў, але недакладны. Кавалевіч супраць Дубкова б'е па варотах, 27 нумар. Аднак гэта зноў-такі, трэба сказаць, адназначна не пагроза для Юрыя Дегтярэнкі. Дубкоў ідзе наперад, гуляе налева. Лось. Сялюк мяч просіць і атрымлівае яго Владзіслаў. А вось тут зноў-такі не зразумеў задумку партнёра Дмітрый Лось. Спокойно зараз. Ну что, тут не трэба, конечно, апеляваць Паулу Крату да арбітру, тому что ні пра які фол тут размовы і быць не магло. Удар па воротах, Крат зноў-такі міма. Сёння пакуль што ва ўсялякім разе у справе мы Юрыя Дегтярэнку яшчэ не бачылі. Чарнейка, а вось гэта аўтар гола, другога гола пакуль што вось у нашым матчы. Я упэўнены, што на гэтым футбалісты ВРЗ і Мінска не спыняцца і вось гэтымі двума трапнымі стрэламі не абмяжуюцца. Закід наперад. Ну, у прынцыпе, ўсё было зроблена няблага. Рубніковіч там адкрываўся, аднак не дайшоў да яго мяч, тому што быў вельмі уважлівым футбаліст ВРЗ. Ну, здаецца, гэта быў Артём Залатухін, ён перарваў гэты пас галавой. Залатухін гуляе на Чарнейку, ну і зноў-такі у справе Юрый Дегтярэнка. Галкіпер ужо на чужой палове. Чарнейка не спяшаецца, 9 нумар. Дегтярэнка. І зноў на Чарнейку, ну вось праз цэнтр. Аднак малайчына, трэба забіваць у пустыя. Не робіць гэтага. Алексей Кашэўскі паспеў вярнуцца ў створ Юрый Дегтярэнка пасля таго, як, да, страцілі мяч. Зараз паўтор мы бачым. Страцілі мяч вагонабудаўнікі, ну і Юрый Дегтярэнка ось так коленями мяч все ж таки парыраваў, адвёў яго ад сваіх варот. Альшэўскі падае. Гэта першы фол ВРЗ у гульні. Ну і Александру Мятлушку, канешне, трэба зараз выбачыцца перад ветэранам Мінска і ўсяго беларускага футзала. Ну, сялякае бывае. Просто балюча зараз Альшэўскаму, ну і трэба тут яму дапамога медперсонала. Пра гэта зараз жестыкулюе Ігор Кавалевіч. Ну, будзем, канешне, зычыць здароўя Александру, які мог і музыкантам стаць, каб не футзал. Ён сам пра гэта распавядаў. Ну, можа быць і добра, што так яно атрымалася. І вось такую вельмі бліскучую кар'еру Александр Альшэўскі правёў у футзале, у спорце. Гэта выдатна. Што ж, штрафны удар прызначаецца у бок варот ВРЗ і каля мяча 4 нумар Павел Крат левай ногой прабівае, аднак занадта недакладна. 2-1 у нас па фалах, наперадзе Мінск. Ну, в прынцыпе, такая джентльменская гульня, можам мы гэта сведчыць. Я упэўнены, што до канца, прынамсі, першай паловы так все у нас і будзе працягвацца вельмі карэктна. А ўжо як будуць развівацца падзеі ў другой 20 хвілінцы, гэта будзе, канешне, залежыць, я маю на ўвазе вось рэчышча дысцыпліны, да? Яно будзе залежыць ад таго, як каманды сябе будуць паводзіць і які лік будзе на табло ў другой палове, безумоўна. Семянюк. Ну і Андрэя зараз Мятлушка прэсінгуе, крыху так
Семенюк ад яго адмахнуўся, аднак у межах правілаў ўсё нармальна. Гуляе наперад Шадурка на Семенюка. Недакладны пас. Ну вось, што называецца, зараз рыса тая самая праявілася, рыса класа. Ось па гэтай рысе можна і зараз судзіць, у якім стане, які клас ёсць у сённяшняга Мінска. Ну, может быть, тое, што адхіляецца Александр Чэрнік ад тых самых клубных спраў на справы нацыянальнай каманды, таксама ўплывае. Вось ён момант быў. Зноў-такі Алексей Пенчук зараз майстэрства дэманстраваў, і ўрэшце рэшт дачакаліся мы удара. Зноў-такі гэты удар зрабіў Уладзіслаў Селюк. У бліжні вугал ён мяч імкнуўся накіраваць, аднак толькі ў сетку са знешняга боку. У адзін дотык занадта паспяшаўся зараз Александр Альшэўскі. Ўсё з ім нармальна, ён працягвае гульню. Ну і зараз пра штосьці, пэўна, размаўляе з Дмітрыем Ласём, а можа быць, проста вось так на яго абарочваецца, каб не упусціць з-пад увагі Дубкоў. Гуляе на Пенчука. Дубкоў. Завазіўся Дубкоў і накрыў яго больш вопытны Альшэўскі. Мяч сыходзіць за межы пляцоўкі і будзе аут на карысць Мінска. Кашэўскі на Альшэўскага. Семянюк. 7 хвілін застаецца яшчэ ў першым тайме камандам правесці тут на паркеце спорткомплекса МАПІ. 2-0. Селюк і Чарнейка забівалі ў складзе вагонабудаўнікоў. Ось, здавалася б, зусім нядаўна хлопцы, і той же Селюк, і Дубкоў, змагаліся за гонар нашай краіны на чэмпіянаце Еўропы ў Славеніі. А вось зараз цяпер ужо Александр Чэрнік і гэтыя вельмі класныя футзалісты па розныя бакі барыкад. Цяпер распачаўся, ну, так бы мовіць, не распачаўся, канешне, а зноў-такі узнавіўся, вось тое самае слова, наш чэмпіянат. Вось ужо гульні 15-го тура сёння. Ну і адпаведна на выходных. Пра праграму уікенда таксама я, напэўна, распавяду, але ўжо пазней, напэўна, у другім тайме. Андрей Чурылін глядзіць наперад, галкіпер Мінска. Открываецца тут Шадурка, але згуляў Чурылін на іншага футбаліста. Ну і бадай, што той і памыліўся. Гуляе галавой Лось. Да, там Рубніковіч не вельмі удала згуляў. У мінулым моманце Лось на пазіцыі для удара б'е, і Чурылін выратоўвае. Рубніковіч гуляе на, здаецца, Шадурку. Тут Кавалевич, Кавалевич назад на Альшэўскага. Шадурка на Ігора Кавалевича. Да, вось выходзіў у першай чацвёрцы Роман Беланожка ў самым пачатку гульні. Ну і цяпер мы яго ўжо не бачым у справе. Пэўна, ўсё ж такі незадаволены ці не зусім задаволены ягонымі дзеяннямі, а можа быць і кандыцыямі Александр Чэрнік. Ну, будзем, канешне, глядзець, што далей у нас будзе адбывацца ў кадравым сэнсе у складзе і ВРЗ, і Мінска, канешне ж. Ну, у прынцыпе, падначальная Антона Мацвеенкі сябе зарэкамендавалі ўжо вось за гэтыя 14 хвілін 39 секунд. Вельмі і вельмі дастойна, вельмі так салідна, я б такое слово ўжыў. Удар па варотах, яшчэ адзін. Зноў было вельмі небяспечна каля варот гаспадароў. Мяч праходзіць міма пасля удара Залатухіна. Ужо колькі разоў ось вянчаў сваімі ударамі гэтай атакі ВРЗ чацвёрты нумар Артём Залатухін. Ну, 10-10 яму, канешне, дакладнасці, напэўна, і майстэрства не хапае, як і ў гэтым моманце майстэрства не хапіла Кашэўскаму і Кавалевічу. Крышачку болей за 5 хвілін да перапынку. 2-0 ВРЗ наперадзе.
У атацы ВРЗ яшчэ адзін удар па воротах. Евген Чарнейка наносіць Павел Крат. Крат гуляе ось так на фланг. Трэба забіваць гол! 1-2. Лік робіцца і інтрыга ўсё ж такі у нас жыве ў гэтай сустрэчы. Ну, ведаеце, проста вельмі узорная атрымалася гэтая контратака. Ну і да, зараз вось ужо левой ногой тут забивая у далекий угол мяч, отправляющий Алексей Кашевский. 1-2. Лік робіцца. Ну вось крыху тут загуляліся вагонабудаўнікі, можа быць, занадта поверили у сябе. Ну і ось так пропустили атаку вельмі класную. Ну вось контрвыпады гэта, напэўна, тая зброя, якой павінны гараджане у гэтым матчы карыстацца. Яны адназначна другім нумарам гуляюць і па-іншаму, напэўна, з гэтым сапернікам проста не могуць. Гэта можа быць нават і жоўтая картка. Ну не нават, а дакладна тут жоўтая картка Арцёму Залатухіну. Ну ён разумеў, на што ідзе, калі вось так гуляў супраць Александра Нехая ў гэтым моманце. Вось толькі што вы яго на паўторы побачылі. Ну што ж, па фалах у нас роўна 2-2. Па галах ВРЗ наперадзе пакуль 2-1. Ну і што, тайм-аут, да, сапраўды бярэ 1 хвіліну паўзы Александр Чэрнік перад гэтым штрафным ударам. Тайм-аут скончаны. Зараз мы паглядзім, да чаго дамовіліся трэнеры і гульцы Мінска перад вось гэтым стандартам. Ну, гэта, в прынцыпе, шанец на тое, каб усё ж таки забіць другі мяч. Ну і адпаведна яшчэ больш зрабіць добрым свой настрой. Глядзім. Удар. Не, гэта ўсё ж таки у напрамку Александра Альшэўскага такі вось быў моцны пас. Ну, ўсё ж таки задумка не спрацавала, як мы бачым. Перахаўпліваюць мяч футбалісты ВРЗ. Лось там справа. Ну і натыкаецца ён у гэтай сітуацыі, канешне ж, на Александра Альшэўскага. Ну так проста дыхаць гомельскаму таленавітаму гульцу Альшэўскі не дазволіць. Чурылін, ось так мяч вельмі моцна ў вугал пляцоўкі адправіў. Ну, там не было Альшэўскага, які пайшоў наперад. Арцём Брытаў і Даніла Афанасьеў ўжо больш не гульцы ВРЗ. Гэта я пра трансферы зімы. Ну і Уладзіслаў Шыла папоўніў склад каманды ВРЗ. Ну, з Гомеля яму не давялося з'язджаць, бо Уладзіслаў выступаў за БЧ. Што датычыцца зменаў у складзе Мінска, то Алексей Куртаў і Евген Чыжык больш не ў складзе калектыва Александра Чэрніка. Дадаліся Александр Базылевіч. Ну, гэта галкіпер, вельмі малады хлопец з Дынамо БНТУ, якое
больше уже не удзельнічае ў чэмпіянаце Беларусі. Ну і таксама зноў ветэран, ці можа быць трэба сказаць так, ветэранішча беларускага футзалу Владзімір Левус заяўлены як гулец. Ён уваходзіць у трэнерскі штаб Александра Чэрніка. Ну вось такая для вас яшчэ раз інфармацыя. Увогуле вы можете даведвацца пра навіны нашага футзала у тэлеграм-канале «Футзал Беларусь». Подписывайтесь, читайте обовязково. Ну и комментуйте. Ковалевич, супраць Ковалевича лось якраз, да, там все ж таки не лось, ой-ой-ой-ой-ой-ой, да, лось это был. И так письменно ставить корпус Дмитрий, ну, подай, там уже просто на, ведаете, на грани фола, что называется, было, але Игорь Ковалевич все ж таки правила не порушил супраць Дмитрия Лося. Вельми могутный корпус у 14-го номера ВРЗ. Еще поспробую его штурхані, да? Сялюк. Закид, ну и Чурилін зараз. Юрий Дегтяренко размял. Дубков. Пас передача и, глядите, еще один момент. Юрий Березовский не выкарыстаў для себе и своей команды. Киш классный вертикальный пас пройшов. Зараз ось на Юрия. Кашевский на Семенюка. Один дотык, ну и не хапіла докладности этой передачи Андрея Семенюка. Открывался там Ковалевич. Зараз размаўляюць капитан и галоўны тренер. Чарнейка направо. На Юрия Березовскага. Не так шмат гуляе 10-й номер ВРЗ ў гэтым матчы, аднак пры гэтым ось ужо два моманты на моей памяці ёсць, калі ён мог забіваць. Залатухін. Залатухін назад і удар наносіць Александр Мятлушка. Ну і у каго? Віталя Шадурку мяч трапіў. Аут для ВРЗ. Залатухін. Так, не ў Шадурку, даруйце, да, а у Кашевскага Алексея, того самага футболіста, які забіў адзіны гол Мінска пакуль што. Крат. Коробочку заціснули яго, але Крат здолеў зрабіць перадачу дакладную назад на Альшевскага. Ўсё ж таки Чарнейка не хапае, канешне, гараджанам апошняй перадачы. Ну і зараз зноў мы карціну назіраем тую, якая ўжо не аднойчы была перад намі. Юрий Дегтяренко пайшоў дапамагаць сваім футзалістам у атаку подключаться, и адпаведна трэба зараз вагонабудаўнікам разгуляць лішняга. Ну тут, ведаеце, амаль што ў ручным рэжыме зараз Чэрнік распавядае сваім футзалістам, як трэба тут абараняцца супраць гэтай пяцёркі вагонабудаўнікоў. Хутка ўжо пачнецца і апошняя хвіліна ў першай палове. Березовский гуляе на Дегтяренку. Голкипер на Чарнейку, и Чарнейка показывает голкиперу, вертайся у ворот, и сам вырашыў пробить. Ну, пробил занадто высоко. Чурилін на Крата. Крат. Зноў-таки супраць Крата одразу два соперники. Ну, такі высокі футзаліст з сур'ёзнай антропометрыяй. И, конечно, супраць яго потребуется великая моц. Дмитрий Лось. Направо гуляе Мятлушка. Чарнейка. Чарнейка на Лося. И Лося штурхае у спину. Все ж таки Александр Няхай. Третий фол Минска. Ці гэта аут? Не, гэта аут не парушэнне правілаў. Хаця мне падалося, што штурханули там футзаліста. Не, все ж таки так. Не падалося, так яно і было. Александр Няхай правілы. Дмитрий Лось, даруйце, правілы парушыў. Ой-ой-ой-ой, вельмі небяспечна. Амаль што па лініі мяч
Рухаўся, ось і на лася зараз гуляе Залатухін, лось прабіць не здолеў. У гэтым моманце 2-1 наперадзе каманда ВРЗ. Селюк Чарнейка забівалі, ну і скараціў адрыў Алексей Кашэўскі. У нас перапынак, адпачнем.
Ну што ж, сябры, мы вярнуліся ў спорткомплекс «Мапіт». Другі тайм матча 15-го тура чэмпіянату Беларусі па футзале. Мінск ВРЗ, лік 2-1. Да, я павінен все ж таки сам сябе крыху паправіць. Все ж таки не Юрый Беразовскі, не Евген Чарнейка, а Юрий Беразовскі мяч другі ў вароты Мінска адправіў. Ну а Евген Чарнейка асіставаў, адпаведна, Юрыю. Ну і у канцы першай паловы, вы памятаеце, там быў фол. Александр Няхай сфаліў, ну і адпаведна гэта быў трэцяе парушэнне правил з боку гаспадарскай каманды. Ну што ж, мяркую, футбалісты Александра Чэрніка павінны больш быць актыўнымі. І вось яны адразу ж і момант сварылі. Віталь Шадурка быў на пазіцыі добрай для таго, каб перагуляць Юрыя Дзегцярэнку. Ну, там ён ужо цягнуўся да мяча наском і наўрад ці мог акцэнтавана прабіць. Тым не менш, давайте зафіксуем вось гэты востры момант, шанец для Мінска. Альшэўскі закід і Кавалевіч б'е вельмі моцна у Алексея Пінчука. Контрвыпад вагона будаўнікоў. Удар па воротах Дмітрый Лось наносіць, але яго заблакаваў Віталь Шадурка. Будзе вуглавы для ВРЗ ўжо на першай хвіліне другой паловы. 39 секунд каманды на паркеце правялі. Ну, да, калі падсумоўваць тое, што пабачылі мы у першай 20 хвілінцы, трэба сказаць, што, ну, напэўна, першыя 8, можа быць, нават паўтайма просто задушылі вагонабудаўнікі свайго саперніка. Удар па варотах зараз наносіць Лось, дагэтуль біў Дубкоў. Ну, гэта ўсё, канешне, не выклікала небяспеку для Андрэя Чурыліна. Ну, а вось потым ужо дзесьці з экватару першай паловы выраўнялі становішча на паркеце футбалісты Александра Михайловича Чэрніка. Да, не вельмі простыя зараз часы для гэтай каманды. Новыя, у тым ліку, у нас і фінансавыя умовы фінансавання спартыўных клубаў па гульнявых відах. Таму, канешне, ёсць пэўныя праблемы. І бачым мы зараз, што ВРЗ робіць лік 3-1. Яшчэ і не шанцуе зараз вось у гэтым моманце Александру Альшэўскаму. Мяч трапіў яму ось у сонечнае спляценне і ўжо ад жывата нашага ветэрана патрапіў адпаведна у вароты. Ну і ўсё для гэтага гола зрабіў Юрый Дубкоў. Ну, перадача будзе менавіта на Юрыя запісана, і аўтагол Александра Альшэўскага. Вельмі, конечно, хочацца ў гэтай сітуацыі Альшэўскаму паспачуваць, таму што, ну, і атрымаў ён у першым тайме там такое невялічкае пашкоджанне, хуценька у гульню вярнуўся. У прынцыпе, няблага выглядаў, як і заўсёды. А вось у гэтым моманце проста атрымалася, што прабіў вельмі моцна Дубкоў, прабіў не ў створ, а ў саперніка, і ўжо зрыкашэціўшы мяч все ж таки аказаўся зноў-такі за спінай Андрэя Чурыліна, і 1-3. Сялюк бярэ гульню на сябе, 11-й нумар, выходзіць з варот, і мяч забірае ў рукі ўрэшце Чурылін. Ну, вось ад Сялюка такой гульні заўсёды можна чакаць. Ён любіць узяць ініцыятыву на сябе, ну, адпаведна, у адзіночку вырашыць сыход эпізоду. Ну, вось у гэтым моманце не атрымалася. Амаль 2 хвіліны каманды згулялі ў другім тайме. Дзегцярэнка на Чарнейку. Чарнейка мякка, аднак перарывае гэты пас Алексей Кашэўскі. Той футбаліст, які адзіны гол у складзе Мінска правёў. Сялюк. Дзегцярэнка.
Так, это Мятлушка все ж таки быў, не Сялюк, 11 нумар. Вось зараз Мятлушка перадачу на Залатухіна робіць, і Залатухін б'е ў Семенюка. Аут для ВРЗ. Зноў Мятлушка. Перадача на Чарнейку. Чарнейка з наска. Чурылін. Выдатны сейв галкіпера-ветэрана. Яшчэ раз давайте на паўторы паглядзім. Ну, амаль што кожны стандарт ВРЗ заканчваецца ударам. Ці то ў створ, ці то проста ў бок варот. Ну, вось у гэтым кампаненце падначалены Антона Мацвенкі, які сябе вось абсалютна па-іншаму паводзіць у параўнанні з Александром Чэрнікам у гэтым матчы. Ён, ведаеце, так флегматычна рассеўся на сваім месцы, а вось Чэрнік заўсёды ў гульні. Яшчэ адзін удар і зноў сейв Андрэя Чурыліна. Александр Мятлушка зараз вось спрабаваў яго прабіць, але гэта ўсё атрымліваецца бессэнсоўна. Галкіпер малайчына. Ну, вінаваціць Чурыліна, я думаю, што ні уводным з 3 галоў не даводзіцца. Яшчэ адзін аут, яшчэ адзін адпаведна стандарт. І зноў-такі небяспека. Мятлушка. Мяч у Ігора Кавалевіча трапляе. І чарговы стандарт. Залатухін каля мяча. 2:22 з Гуляна. Моцна на Чарнейку. Ну, там ад Яўгена мяч сыходзіць зараз за вонкавую лінію. І Андрэй Чурылін, канешне, спяшацца не будзе, не гледзячы на лік. Трэба даць крыху расставіцца сваім футбалістам. Зноў-такі Павел Крат не зразумеў, што павінен быў рабіць, як ён павінен быў адкрывацца на гэтую перадачу Семенюка. Ну, не хапае, бракуе, канешне, вопыту 4-му нумару Мінска. І гэты матч таксама пра тое сведчыць. Мятлушка гуляе на Залатухіна. Залатухін зноў на Александра Мятлушку. Чарнейка. А тут толькі Андрей Семенюк. Працуе прэсінг у вагонабудаўнікоў. Умеюць яны яго прымяняць, калі ёсць на гэта, канечне, патрэба. Семенюк. У адзін дотык Залатухін. Мяч у аут сыходзіць ад 4-го нумара. Юрый Беразоўскі зараз на паркеце ў складзе ВРЗ пад 10-м нумарам. Гэта той футбаліст, які другі гол забіў ВРЗ у гэтым матчы. Яшчэ адзін прыпынак, будзем казаць так, спыненне гульні дасталося тут Александру Мятлушку. Павел Крат правілы парушыў. Гэта першы фол Мінска у другім тайме. Юрый Дубков каля мяча. Лось на Дубкова. Дубков змяшчаецца ў цэнтр і трэба біць, і Дубков б'е вышэй. Вышэй і ў бок ад варот мяч праходзіць. Да, колькі слаўных сезонаў у складзе МФК Мінск Юрый Дубков правёў, ну а затым ужо набыў вось гэты легіянерскі вопыт, з'ездзіўшы ў Францыю, пасля стаў гульцом ВРЗ. Чарговы сезон праводзіць ён у складзе гомельскай каманды. Б'е ў Паўла Крата зараз Юрый Дубков. Сялюк. У адзін дотык адгуляўся Пінчук з Селюком. Дубков. Ну і зноў актыўна мы павінны гэта зазначыць, праводзіць стартавы адрэзак тайма каманда ВРЗ. Да, Анатолій Яновскі зараз ужо на пазіцыі старэйшага трэнера, асістэнт Антона Мацвенкі. Ну што ж, ось маладым трэнерам дадзены шанец кіраўніцтвам клуба. Маладому трэнеру, адпаведна, як і раней Сергей Васіленко таксама ў штаб уваходзіць, але за вынік адказвае вось футбаліст, які зусім нядаўна кар'еру скончыў, а цяпер ужо на
тренерским мостку. Антон Матвеенко у атацы команда Минск. У один дотык забивать трэба. Был вельми близкий до гола Александр Няхай. Мяч не дайшоў все ж таки до десятки горожан, а иначе он бы просто мяч унес у вороты. Рубникович б'є, рикошет і калі ласка, 25-я хвіліна, 2-3. Рикошет зараз дапамог адзначыцца гэтым голам Павлу Рубниковичу. Давайте яшчэ раз глядзець. Ну, вось атрымлівае тут справа перадачу Павел. Левой ногой мяч апрацаваў. Ну і да, там я так зразумеў, што у Алексея Пінчука у яго ногу, ён так хацеў гэты мяч заблокаваць ногой, ну і кікса такі атрымаўся. Рикошет і адпаведна 2-3. Два аўтагалы у нас. Хотя, может быть, там і не Пінчук быў. Ну, Мінск у гульні, конечно, сёння не будзе. Не будзе 0-9, як гэта адбылося па восені у Гомелі. Дарэчы, атрымліваецца, што Мінск запар з дзвюма гомельскімі камандамі гуляе у мінулым туры. Ну, вельмі буйная параза такая, ведаеце, аплявуха ад БЧ была 1-10. І сёння вось з ВРЗ, ну, не скажу, што на роўных, па ліку на роўных, але, канешне, ёсць пэўная перавага у ВРЗ у гэтай гульні, ну, пакуль 2-3. І яшчэ жыве інтрыга, як я люблю казаць, гэта, канешне, добра для ўсіх заўзятараў Мінска, ну і для нейтральных гульцоў. Прастрэл Альшэўскі робіць, але мяч не даходзіць да Алексея Кашэўскага. Занадта моцна згуляў Александр. Шостая хвіліна другой паловы. 2-3. Два галы у другім тайме мы ўжо ўбачылі, і гэта былі аўтагалы спачатку Альшэўскага, а затым Алексея Пінчука. Мятлушка у аут. Гэта прэсінг Мінска, ён спрацаваў зараз і быў вымушаны менавіта так згуляць 11-й нумар вагона будаўнікоў. Андрей Семенюк каля мяча. На крата. І Павел б'е у Дмітрия Лася. Чамусьці ён вырашыў біць з гэтай дыстанцыі. Незразумелае дзеянне. Няхай на Рубниковича. Рубникович тут робіць недакладны пас. Залатухін і контратака ВРЗ. Чурылін кантраляваў сітуацыю. Чурылін укидывае у напрамку Шадуркі. З Шадуркам там адпрацавалі футзалісты ВРЗ належным чынам. Не далі развярнуцца. Не далі прабіць. Шадурка б'е ўсё ж такі. Гэта, правда, не удар. Зусім не удар. Залатухін, супраць яго Андрей Семенюк. Парушэння правіл не было, няхай і не працаваў. Ну, быў просто не гатовы да такога развіцця падзей. 10-й нумар Мінска. Там і апрацаваць гэты мяч было вельмі складана яму. 6-15. Згуляна у тайме нумар 2. Заўтра сустрэчамі Вітэн, Бутик Аута, УВД Динамо, Охрана Динамо и ЦКК БЧ. Тур працягнецца. У нядзелю 22 лютага Барысаў 900 Дарожнік яшчэ згуляюць вось у гэтым 15-м туры. Так што, сябры, сачыць, калі ласка, за абнаўленнямі нашага YouTube-канала, ну і, адпаведна, за трансляцыямі сачыце на тэлеканалах беларускіх спартыўных. Ну, як я ўжо сказаў, хто яшчэ гэтага не зрабіў, падпішыцеся на тэлеграм-канал Футзал Беларусь. Усе навіны знойдзеце там. Са свету беларускага і не толькі футзала.
Атрымлівае мяч Алексей Пінчук. На Селюка гуляе Дубков. Селюк. И тут Селюку Александр Няхай ставить корпус. Все спокойно. Чурылин. На Шадурку Альшевский. Да, это вот сведайте, это татуировки у Кашевского и Шадурки. И они меня узман уводят. Уже не однойчы этих футболистов блытаю. Зараз Алексей Кашевский как раз таки на паркете. Альшевский. Тут только Дегтяренко. Вышел голкипер с ворот. Дубков. Дубков наперед. Лось. Лось тут... Уже правила не порушил. Не. Был побач арбитр. Константин Пшонный. Юра Дубко мяч у Гулю будет уводить с аута. Не спешается. И теперь только робит передачу. Бье Лось и Альшевский. На амбразуры опынулся. Дубков. Пинчук. Знову Юрий Дубков. Переводит налево. Тут Сялюк. Ковалевич супроть яго. Пинчук. Дубков. Сялюк. И да, гульни тут уже долучаюць і Дегтяренку мяч. Дмитрий Лось не здолеў апрацаваць. Да, яго ад галкіпера пайшоў. Шадурка. Шадурка назад на Чурылина. Чурылин закидывая наперед. Очки, конечно, патрэбныя і адным і другім. За гэты фол пакараны Александр Альшевский. Першае папярэджанне у нас вось у гэтым матчы. Ну і адпаведна другі фол Мінска у тайме нумар 2. А может быть и не Альшевскому, до речі. Селюк. Ось тут знову таки без порушення правил гуляє Юрій Дубков. Лік 2-3. Пакуль у всілякім разі. Ага, да, там все ж таки жовтая картка не Альшевскому, а Віталю Шадурку. І он притримав Юрія Дубкова, який м'ячом не володав. Ось добре, що є можливість перегледіти момент. І, да, не Альшевский, а Шадурка отримав попередження. Удар по воротах, не вельми моцный от Рубниковича. Сялюк, Лось и на месте Андрей Чурылин у гэтым моменте. Ну, голкипер выдатно гуляе. Да, 2 аутоголы в другим тайме. Подумать только. Удар, ну мяч зваливается зараз с ноги Юрия Дубкова и летит у небесы. Под столь спорткомплекс «Самопід». Ну, сам від себе такого, напевно, не чекав Юрій Дубков. Один дотик неблаго на Лося гуляє Мятлушка. Ну, недокладний пас. Яшчэ момент мог тут бути створений. Каля ворот Андрея Чурылина. Крат, передача. Ну, так.
У які бок аут? У бок Мінська все ж таки, хоча незадоволений Ігор Ковалевич, відповідно, незадоволені заўзятары тут, які підтримують червоно-чорних. Ну, Мінськ з м'ячом. Так, ну ось, калі шчыра, хочется мне все ж таки даведацца, ад Пінчука ці не. Мяч пайшоў у вароты, калі там... Да, ад Пінчука, все ж таки ад Пінчука, калі біў Павел Рубнікович. Ну да, 2 аўтагалы ад адных з самых вопытных футзалістаў у чэмпіянаце Беларусі. Працягваецца сустрэча 2-3. І роўна 10 хвілін каманды на паркеце правялі ў другім тайме. Чарнейка на мятлушку. Ну і ось такі удар. Все ж таки гэта быў менавіта удар па варотах. Юрый Беразоўскі наносіць. І на месцы Чурылін. Альшэўскі. Длина наперад, мяч не дайшоў да Ковалевича, зато дайшоў да Паўла Крата. Той на падлозе, але свісток арбітраў маўчыць. Значыць, ніякага фолу і не было. Залатухін. Лось побач. Залатухін на Чарнейку. Чарнейка разварочвае атаку налево. Мятлушка не вельмі добра. Мякка кажучы, Александр зараз гуляе. Мяч вагонабудаўнікі страцілі. Ну і вось перапрашае зараз за гэты вельмі неякасны пас у Семенюка. Альшэўскі, а гэта фол. Гэта фол, трэці фол. Правілы парушыў тут абсалютна дакладна. Алексей Кашэўскі зваліў ён з ног зараз свайго цёзку Пінчука. 3-0 па фалах і яшчэ адзін стандарт. Не бярэ Антон Матвеенко тайм-аут. І каля мяча Юрый Дубков. Ён можа прыкласціся. Дубков і б'е. Б'е міма варот, но сёння ніяк не можа трапіць у створ Юры. Тым не менш, зачапіў там мяч кагосьці з гараджан. Зараз на паўтор яшчэ раз гэты удар ад Юрыя Дубкова. Ну да, кагосьці ён там зачапіў. Вуглавы. Все абышлося для гаспадароў. Яны яшчэ ў гульні. Ну а вагонабудаўнікі, канешне, калі б усе свае моманты за гэтыя ўжо 31,8 секунд скарысталі, то я думаю, што ўжо маглі б яны весці з больш буйным лікам. Ну вось цяпер 4-2 забівае Алексей Пінчук. Такое таксама здараецца адразу ў свае вароты, а цяпер і ў чужыя. Алексей Пінчук, ну атрымліваецца, што ён рэабілітаваўся. Давайте яшчэ раз паўтор паглядзім. Вось з аўта. І ось так швядой прабіваў ён на выкананне. Ну, мне падаецца, што там трафік перад Андрэем Чурыліным не дазволіў галкіперу зрэагаваць, а гэта ўжо недакладны пас Лася на Селюка. 4-2. Алексей Пінчук. І зноў нервуецца Александр Чэрнік. Ну, а Антон Матвеенко пра штосьці зараз размаўляе з Олегом Васіленкам, сваім памочнікам. Чурылін. 11 хвілін 30 секунд згулялі каманды ў другім тайме. Ну, упіраецца Мінск, упіраецца дакладна. А зараз нельга было мяч назад аддаваць галкіперу. Свабодны удар прызначаецца. Да, канешне, так дзейнічаць нельга. Зноў ось грубая памылка, якая можа каштаваць гараджанам вельмі дорага.
гэта свабодны, таму фол не фіксуецца. Удар б'е. І зноў Юры Дубкоў вышэй ворот. Юра, трэба ж ужо патрапіць нарэшце. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, не дзень Юрыя Дубкова, ну, таксама такое бывае. Андрей Шурылін. Ёсць куды спяшацца. На Альшэўскага ён мяч уводзіць і перашкаджае Альшэўскаму зараз вось такім скачком Юры Дубкоў. Якраз такі шадурка. Мяч захоўвае ў межах пляцоўкі. Гуляе назад на Шурыліна Віталь. Альшэўскі. Ёсць перад ім прастора, перадача і Алексей Пінчук. Ну гэта проста шыкоўная гульня 7-го нумара ВРЗ. Калі б не ён, зараз бы Ігор Кавалевич проста б унёс мяч у вароты. Аднак гэты шыкоўны эфектны падкат выратаваў ВРЗ. Вось гэта да. 12-2 згулялі каманды ў другім тайме. 4-2. Гомельскія футбалісты больш моцныя. Ну гэта ў рэжыме лайв. Паглядзім, што будзе далей. Няўжо зараз штрафныя прызначаецца? Ага, не, гэта такі своеасаблівы тайм-аут. Альшэўскі зараз вось размаўляе са сваімі паплечнікамі. Там, ага, там падлогу ад вільгаці трэба прыбраць. Вось у чым справа. Ну і вось гэтую паузу зараз Александр скарыстаў, каб крыху так паразмаўляць са сваімі футбалістамі, падумаць, як найбольш эфектыўна зараз разгуляць гэты стандарт, гэты вуглавы. Альшэўскі якраз такі будзе яго выконваць. Удар па варотах, Крат, рыкашэт. Так, мяч у руку там трапіў. У руку трапіў пасля гэтага удара Паўла Крата. Ну і балюча Дмітрию Ласю. Гулявы момант, все бывае. Яшчэ адзін стандарт, гэта першы адпаведна фол ВРЗ ў другім тайме. Кажа зараз Чэрнік Крату: бей у вароты. І 4-й нумар будзе біць. Ніколькі у гэтым я не сумняваюся. Ну што ж, гэта шанец зрабіць лік 3-4. Крат, разбег, удар і Сялюк на гэты мяч. Хаця так рабіць жа нельга, ну, ведаеце, я зараз, напэўна, нават пагаджуся з Александром Чэрнікам, чаму аказаўся Сялюк вось на такой блізкай адлегласці ад мяча. Мне гэта не зразумела. Ну і вось у нас сітуацыя на паркеце накаляецца. Я казаў пра джентльменскае рэчышча гульні ў першай палове, ну вось у другой ужо зусім сітуацыя іншая. Размаўляе зараз з арбітрам Александр Альшэўскі. Ну, не ведаю. Мне падаецца, што так гуляць нельга. Чаму там Сялюк выкінуўся наперад і мяч у яго трапіў пасля удара Паўла Крата. Ну, я не эксперт у гэтых справах. Сябры, канешне, кожны вырашае сам. Ну, а арбітры дазволілі гульню працягнуць. Альшэўскі, перадача направа. Кавалевич шукае ён позіркам зараз свайго паплечніка па камандзе. Ну і ён аддаў мяч не паплечніку, а Юры Дубкову. Да, зараз, конечно, больш дакладным павінен быў быць Ігор Кавалевич, але аддаў мяч Дубкову. Тут амаль што ўсё магло скончыцца зноў непрыемнасцямі для Мінска. Але пакуль 2-4. Лік захоўваецца такім. У ролі стоўба выступае Павел Крат. Мяч ён напрацаваў, а далей не пайшло. Гуляе галавой Андрей Семенюк, гуляе галавой Сялюк. Рубніковіч, і яго зараз спыняюць. Гэта жоўтая картка, як мне падаецца. Да, сапраўды парушэнне, і парушыў правілы Алексей Пінчук. У нас ужо па папярэджаннях, да, лік
Лік 1-1. Шадурка і Пінчук перед собою бачили жовтий світ. Другий фол ВРЗ, відповідно. Яшчэ одна магчымасць. Выдатная просто. Забіць трэці гол. Выбудоўвае зараз сценку Юрый Дегтяренко. У ёй Дмитрий Лось і Владислав Сялюк. А штрафны будзе зноў Крат выконваць. Крат разбег. Так. Селюка, не Селюка, а Дубкова тут завалили на паркет. І гэта... Гэта што? Гэта парушэнне правил з боку Мінска? Ці не трэба было спяшацца прабіваць? Ну так. Будзе перабіваць Павел Крат. І зараз парады пэўныя дае свайму 4-му нумару капітан Андрей Семянюк. А можа быць, гэтым разам ужо сам Семянюк праб'е. Ну хто яго ведае? Зараз мы дачакаемся удара і адпаведна паглядзім, ці Крат, ці Андрей Семянюк на правах капітана бярэ ініцыятыву. Не, ўсё ж таки зноў 4-й нумар нізам. Гэта перадача на Паўла Рубніковіча была. Але Юрый Дегтяренко вельмі уважлівы ў створы. Па-ранейшаму 4-2 на карысць вагонабудаўнікоў. 12:52 у другім тайме згулялі каманды. Удар Паўла Крата. Зноў там ужо на гэты раз адкрываўся Александр Няхай у штрафной. Да Няхая мяч не дайшоў. Цяпер даходзіць. Няхай гуляе. Ну, самі вы бачылі, як згуляў Александр Няхай. Няўдала, па шчырасці. Лік 2-4 і крыху меней за 7 хвілін да завяршэння другой паловы. Ну, па шчырасці, трэба ўжо, напэўна, задумвацца Александру Чэрніку пра галкіпера Ганялу, пра лятучага варатара. Як заўгодна тут можна сказаць. Але сэнс адзін і той жа. Ну, трэба, канешне, зрабіць усе высілкі для таго, каб адгуляць гэтыя два мячы. З мячом Арцём Залатухін ідзе наперад. Гуляе на Мятлушку. У адзін дотык Чарнейка. Мяч пералятае. Там усё ж таки Юрыя Беразовскага. Ён у руках Чуриліна Альшеўскага. Альшеўскі, ну тут пад прессингам Чарнейкі Александр аказаўся, і мяч адпраўляе толькі ў аут. Ну вось малайчына Евген Чарнейка. Зараз яго трэба пахваліць. Кожны такі момант ён набліжае перамогу ВРЗ. Гуляе назад Альшеўскі, Шадурка, Семянюк. Зноў поперак пляцоўкі, Альшеўскі наперад, а там за мяч не чіпляецца Егор Солтан. Ён у адным з галоў Мінска, канешне, добра сябе праявіў. Ось! Не, гэта не момант. Все ж таки быў Шадурка першы на мячы, пасля гэтага скіду справа, а не Мятлушка. Шадурка, Альшеўскі і Мятлушка правілы парушыў. 3-3 у нас па фалах. Каля мяча 21 нумар і разгуляў. А вось гэта нічога. Вось гэта быў фол з боку Юрыя Беразовскага. Той незадаволены, Анатолій Яновскі таксама незадаволены, аднак рэфері няўмольныя. 4-й фол ВРЗ. Выдатна гуляе зараз і спакойна Юрый Беразовскі.
Пазіцыйны наступ Мінска бачым. Кавалевіч б'е і трапляе ў штангу Ігар. У бліжні вугал ён цэліў, аднак не патрапіў. Ну, пашанцавала ў пэўнай ступені. Зараз Юрыю Дзегцярэнку 4-2 па фалах. 4-3 па фалах, 4-2 па галах. Ну і ў гэтых абодвух паказчыках наперадзе каманда ВРЗ. У ВРЗ пасля 13 матчаў 23 ачкі. У Мінска 15. Пасля столькі ж праведзеных гульняў. А вось Залатухін, а вось не чакалі. Але там Чурылін не дазваляе наблізіцца да мяча Юрыю Беразовскаму. Чурылін бліжэй да чужых варот, а там толькі Юрый Дзегцярэнка. Спрачаюцца хлопцы. Да, вось тое, пра што я і казаў. Градус падвышаецца ў нашай гульні. Тут крыху Чарнейка і Крат павысвятлялі адносіны, аднак ужо потым і абняліся, ўсё нармальна, ўсё добра ў гэтых хлопцаў. Юрый Дзегцярэнка мяч атрымлівае ад рэферы. 5 хвілін, меней нават, 4:56 да канца гульні. Разварочваецца і б'е па варотах, але перашкаджае трапны стрэл нанесці Юрыю Беразовскаму Андрей Семянюк. Вуглавы ўсё ж такі. Зараз пра штосьці размаўляе Александр Чэрнік з Андрэем Чурыліным. Вуглавы. Удар па варотах! Ох, момант! Зноў такі ў Ягена Чарнейкі. Ну, калі б трапіў. Складана было. У адзін дотык такі вельмі шчыльны пас, моцны. Таму было складана, конечно, падладкавацца і ў створ прабіць. Павел Рубніковіч мяч заўтра будзе ўводзіць. Побач тут Семянюк, зноў Рубніковіч, цяпер ужо наперад. Крат, супраць Крата Чарнейка. Крат на паркеце не апынуўся. Чарнейка ўсё ж такі апынуўся. Рубніковіч на Семянюка. Удар па варотах. Які момант Солтан меў. Ох, Ягор мог рабіць лік 3-4. Выдатнейшая атака Мінска. Слухайце, ну каманды не выключаецца. Каманда упіраецца з Мінска. У яе ёсць гонар, мы гэта бачым у гэтым матчы. У яе ёсць і рэваншысцкі настрой. Ну просто, канешне, клас ВРЗ сёння вышэй. Вось і ўсё. Пас наперад, зноў-такі на Стоўпа, на Паўла Крата. Крат памыляецца. Лось мяч гэты перахапіў, аднак Крат змагаўся да апошняга з Ласём. Перадача на Пінчука не праходзіць. Андрей Семянюк яе перарывае. Класна гуляе капітан Мінска. Пінчук. Пас на Лася, дыяганаль кароткая. Ну і там Дубко ўжо справа. Лось, Семянюк. Семянюк гуляе на Ігора Кавалевіча, той назад, Чурылін. 4 хвіліны да заканчэння гульні. Ну што, думае зараз Чэрнік пра тое, каб зняць з гульні свайго ветэрана пад першым нумарам ці не? Семянюк налева, Шадурка. Няхай тут на процілеглым фланзе, а Шадурка б'е. Трапляю саперніка. Лось, трэба вельмі хуценька бегчы наперад. Пас пайшоў такі ад Лася на Пінчука. Сялюк. Дубко будзе біць. Сёння ў яго мяч не ідзе ў вароты. У адзін дотык, няблага Сялюк. Ну і тут памыляецца Дубко. Шадурка адпрацаваў. Лось, Сялюк. Ну вось калі адразу страчваюць мяч вагонабудаўнікі, то хлопцы ідуць у адбор адразу ж. І у іх ёсць на гэта эмоцыі, спрактыкаванасць. Малайцы хлопцы Антона Мацвеенкі. Ну вось цікава, конечно, за галоўнымі трэнерамі назіраць, таму што адзін вельмі флегматычны, а другі вельмі меланхалічны. І так, у нас Александр Чэрнік бярэ тайм-аут за 2 хвіліны і 51 секунду.
Ну што ж, тайм-аут скончаны. Дагэтуль каманды правялі ў чэмпіянаце Беларусі 24 гульні. 4 разы Мінск быў мацнейшы, тройчы нічыя зафіксаваны і 17 разоў вагонабудаўнікі перамагалі. Галы 46-110. Ну, вось такая статыстыка. Ну што ж, зняты з гульні Андрей Чурылін, ну і адпаведна у ролі галкіпера ганяли. Трэба зараз мне зразумець, хто там. Ага, там Базилевич, да рэчы, той самы галкіпер, які прыйшоў з каманды Дынамо БНТУ. Мяч у аут сышоў. Ох, як злуецца зараз на Паўла Рубніковіча Александр Чэрнік, да. Узведзены вельмі галоўны трэнер Мінска. Ну, ёсць, канешне, з чаго. Таму што яго каманда нават зараз не ў зоне плэй-офф, яна за яе змагаецца. Альшэўскі назад гуляе на Семенюка. Шадурка, за мяч змагаецца, Дубкоў. Да, сапраўды, у ролі галкіпера ганяли самы непасрэдны галкіпер, 21 нумар, Александр Базилевич. Гэта цікава, дарэчы. Вельмі цікава. Рубнікович. Зноў ён на паркеце. З дазволу, напэўна, Александра Михайловича. Пас наперад Сялюку, пустыя вароты не трапляе, таму што адпрацаваў Павел Рубнікович, выратаваў ён зараз сваю каманду ад гола. Ну, вось Александр Базилевич атрымлівае практыку гульнявую нават у такім матчы. Не ведаю, ці выходзіў ён на паркет у Гомелі у гульні супраць БЧ. А вось сёння таму што умее Базилевич гуляць нагамі, напэўна, таму Александр Чэрнік дае магчымасць. Да, гэта зноў будзе свабодны удар, вольны удар, і дае магчымасць атрымаць практыку Александру Базилевичу. Не трэба было, нельга было зараз аддаваць перадачу назад на Юрыя Дзегцярэнку. Галкіпер разумеў. Все, ён разумеў, ну і не мог, конечно, дазволіць, каб мяч пайшоў у яго вароты. Тут уже ці гол прапушчаны, ці свабодны. Ну, конечно ж, галкіпер выбраў другі варыянт. Итак, хвіліна і 40 секунд до завяршэння другой паловы. Свабодны удар для футбалістаў з Мінска. Семенюк. Перадача Рубніковічу, бліжні вугал не трапляе. Ну, в прынцыпе, калі б трапіў, там быў Пінчук. Ну што ж, Дзегцярэнка мяч укідвае направа на Дубкова. Дубков дыяганаль робіць Лось. Лось разварочвае Альшэўскага, б'е. І на месцы Базилевич. Ну, можа быць, гэта сёння яго і дэбют за Мінск. На трыбунах ёсць Дмітрий Михайлович Бароўскі. І, канешне, ён вельмі ўсцешаны тым, што яго падначалены сёння вось ужо ў складзе іншай каманды сябе праяўляе. Дзегцярэнка. Гэта быў удар па варотах. Трэба быць больш акуратным, больш пільным Александру Альшэўскаму. І пайшоў падключацца да пазіцыйнага наступу Базилевич. Семенюк гуляе на Кавалевіча. Перадача не праходзіць. Мяч застаецца у каманды Александра Чэрніка. Так, заменяе зараз Антон Матвеенко. Просто показваючы, што трэба сысці з паркета Дубкову, выходзіць Евген Чарнейка. Ну, атрымліваецца, што Чарнейка у гэтай брыгадзе меншасці, так бы мовіць, кажучы хакейнай мовай, ось больш, напэўна, якасны футбаліст, чым Дубков. Сялюк, вось гэта яго вопыт. Вось зараз, як ён класна ў адборы мяча згуляў. Семенюк.
Базилевич там у вугле пляцоўкі. Альшеўскі на Крата. Крата, гэтая перадача вельмі лёгка прачытана была Александром Мятлушкам. Трэба вярнуцца ў вароты Базилевичу. Ну, дзе там павінен быў, да, крыху больш бліжэй да сваіх ворот павінен быў Мятлушка мяч у гульню уводзіць, паспяшаўся ён, і, канешне, арбітры на гэта ўвагу сваю не маглі не звярнуць. 36 секунд да завяршэння гульні, і бярэ ўжо у сваю чаргу тайм-аут Антон Мацвеенка, галоўны трэнер міні-футбольнага клуба ВРЗ. Да, 2-4. Ну, в принципе, тут літаральна меней за хвіліну застаецца гуляць. Ну і не так доўга яшчэ трэба трываць ВРЗ, каб дамагчыся сваёй чарговай перамогі. Ну, калі яна адбудзецца, яна будзе, я ўжо неаднаразова пра гэта сказаў, другая ў сезоне над гараджанамі. Што датычыцца наступнага тура, то у ім Мінск будзе адпачываць. Каманда павінна была гуляць з Дынамам БНТУ, аднак гэтай каманды ўжо сярод удзельнікаў чэмпіянату няма. Ну а ВРЗ дома прыме Светлагорскі ЦКК. Ну, вось такім будзе 16-й тур для гэтых каманд. Ну што, тайм-аут завершаны, і гэта недакладная перадача. Гэта зноў страта мяча гараджанамі да расчаравання іх заўзятараў. Пінчук гуляе на Дегтяренку меней за паўхвіліны да заканчэння гульні. Залатухін просіць мяч і прымае Сялюк. Сялюк, пас на Лася, трэба забіваць, і гэта ўжо пераможная кропка. Алексей Пінчук. Ну, сёння ў 7-га нумара ВРЗ хітрык. 1 гол у свае вароты і 2 у чужыя. 5-2 перамога ВРЗ. Я думаю, што можна ўжо тых, хто гэтую каманду падтрымлівае, віншаваць з перамогай. Ну, тут усё як па нотах было разгуляна. І паўтор толькі што вы гэтага гола Алексея Пінчука побачили. Таким чынам, Пінчук двойчы. 1 гол на рахунку Селюка, Беразоўскі. І атрымліваецца аўтагол Альшеўскага. Ну, а ў Мінска адзначыцца голам Алексей Кашэўскі і таксама аўтагол Пінчука. 3 секунды трэба біць Семенюку. Семенюк б'е, трапляе ў Селюка. Ну і сябры, на гэтым усё. Сачыце, калі ласка, за обновлениями нашего YouTube-канала. Сачыце за спартыўнымі беларускімі тэлеканаламі. Заўтра і ў нядзелю 15-й тур працягнецца. Андрей Ільеня для вас быў у гэтым эфіры. Усяго добрага і добрага вам пятнічнага вечара.